Народная творчасць беларусаў займае асаблівае месца ў культурнай прасторы краіны, адлюстроўваючы гістарычныя традыцыі і унікальныя эстэтычныя каштоўнасці народа. У рамках дадзенага даследавання прадметам аналізу з'яўляюцца помнікі, створаныя рознымі відамі дэкаратыўнага, прыкладнога і выяўленчага мастацтва, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Такія помнікі ўключаюць вышыўку, ткацтва, разьбу па дрэве, кераміку і іншыя формы творчасці, якія захоўваюць нацыянальную самабытнасць і служаць крыніцай натхнення для сучаснага мастацтва. Напрыклад, ткацтва і вышыўка займаюць ключавое месца сярод відаў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Ткацтва ажыццяўлялася на хатніх ткацкіх станках, дзе майстры стваралі палотны з льняных і ваўняных нітак, а вышыўка дапаўняе іх складанымі ўзорамі і арнаментамі з геаметрычнымі і кветкавымі матывамі. Вышыванка вядома багаццем фарб і традыцыйнай сімволікай і лічыцца неад'емнай часткай нацыянальнага касцюма. Бондарнае рамяство уяўляе сабой выраб кантэйнераў з драўляных дошак, такіх відаў як дуб, хвоя, елка і асона. Вырабы, уключаючы бочкі, каткі, кубелі, ванны і квашны, збіраюцца з выкарыстаннем металічных або драўляных абручоў, што забяспечвае трываласць і герметычнасць. Гэта рамяство цесна звязана з эканамічным і паўсядзённым жыццём. Разьба па дрэве з'яўляецца найстарэйшым выкладам аздаблення вырабаў, які адрозніваецца делікатным вывучэннем арнаментаў з расліннымі матывамі, асабліва лазой. Разьбяныя элементы выкарыстоўваліся для ўпрыгажвання мэблі, пасуды, а таксама прадметаў хатняга ўжытку, ткацкіх станкоў і спінінгаў. Такія вырабы валодаюць выразнасцю і высокім мастацкім узроўнем выкавання. Ткацтва саломы нароўні з плецёным і бярозавым ахоплівае вытворчасць улітарных і дэкаратыўных прадметаў, кошыкаў, шкатулак, сувеніраў і шапкі. Гэтыя віды рамёстваў вылучаюцца выкарыстаннем гнуткіх і лёгкіх матэрыялаў, даступных у сельскай мясцовасці, і простымі метадамі ткацтва. Валянне з поўсці дае магчымасць ствараць не толькі утылітарныя рэчы, напрыклад, абутак і адзенне, але і дэкаратыўныя вырабы, якія валодаюць мяккасцю і цеплынёй матэрыялаў. Гэты від рукадзелля таксама запатрабаваны ў сучаснай творчасці. Кераміка прадугледжвае стварэнне пасуды і іншых вырабаў з гліны з выкарыстаннем традыцыйнага мадэлявання, апалу і глазуры, што дазваляе дамагчыся як функцыянальнасці, так і дэкаратыўнасці вырабаў. Скураныя рамёствы ўключаюць у сябе выраб авечых шкур, сыравіны і абутковай скуры. Кушняры, садляры і гарбанікі стваралі разнастайныя прадукты ад адзення і абутку да рамянёў і сумак, якія маюць спецыфічныя навыкі ў апрацоўцы матэрыялу. Кавальства традыцыйна асацыюецца з вырабам металічных прадметаў, неабходных у гаспадарцы, падкоў, цвікоў, нажоў, серпаў, кос і патэльняў. У рамястве адчуваецца ўплыў рэлігійных і міфалагічных ідэй, што адлюстроўваецца ў арнаменце і форме вырабаў. Асобным кірункам з'яўляецца вытворчасць анучных лялек і развіццё беларускага лялечнага тэатра, які выкарыстоўвае традыцыйныя прыёмы і матэрыялы для стварэння сімвалічных і выразных вобразаў, якія займаюць важнае месца ў народнай культуры. Такім чынам, вывучэнне матэрыялаў і тэхналогій выкавання помнікаў падкрэсліла унікальнасць і разнастайнасць рамесленых тэхнік, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Натуральнае сыраванне, цесная сувязь з навакольным асяроддзем і майстэрства майстроў зрабілі вырабы не толькі улітарных знамі, але і мастацкіх экспрэсіўнымі прадметамі, якія захоўваюць звычайны светапогляду і духоўныя асновы беларускага народа.